Частка першая. Раздел першы. Снег пацерушыў трохі і перастаў. Ветер за дзень вымеў белую муку, пазаганяў яе па шчылінах, па закутках. Яркія белыя пасы і латкі толькі дзе-нідзе пярэсцілі панурасць двароў і агародаў. А холад не толькі не адступіў, а як бы нават узяўся мацней. І днямі і начамі ўсё стыла на роўнай шкляной халадэчы. І днямі і начамі не сціхаючы гайсаў над зямлёй сухі сіверны ветер, сунуліся нізкія шэрыя хмары, пад нелагодным небам вылізаныя ветрам цьмяна льсніліся заледзянелыя лужы на вуліцы, балотныя разлівы, што падступалі да голых зараснікаў. І тыдзень і другі лічылі толькі халады ды сцюдзёныя вятры. На самым разыходзе восені і зімы нібы раптам прыпыніўся адвечны рух прыроды. Восень адышла, а зіма не бралася як след. Усё жыло, здавалася, чаканнем снегу. Чакалі парадзелыя чорныя алешнікі на балоце, гладкая бліскотная роўняць разліваў і луж, гарбатыя крывыя рады хат і гумнаў, цвёрдыя ў скамянелых грудках і каляінах дарогі, бясколерная, нежывая трава. Далёка да позняга ў гэтыя дні світанку вставала Ганна, вобмацкам выбіралася в вузкую каморку кухні, потім кінамацвала запалкі, лямпу, лупіла бульбу, паліла ў печы, распальвала 2 грубкі ў калідоры, што павінны былі грэць класы, грубку на пакой другой настаўніцы, пачынала варыць снеданне. У клопаце сваім ніколі не прапускала той момант, калі на звонкім намерзлым двары паяўляліся першыя галасы, патрэскваў ад першых крокаў ганак. Пад тупат і гоман, што ўсё мацнелі, множыліся, весялей было ўпраўляцца са сваім клопатам. Самую поўніла беспрычынная радасць. Яна ўжо без здзіўлення і без няёмкасці хадзіла ў калідоры сярод таўхатні дзяцей, якім да самага званка не сядзелася ў класе. Ды і дзеці ўжо не дзівіліся ёй. Яна цяпер немала каго ведала, з якога класа, як зваць, які характарам, з кім дружыць. Амаль са ўсімі яна абыходзілася як знаёмая. Пад той час, калі дзеці сыходзіліся ўсе, грубкі былі выпалены. У класах было цёпла, утульна, снеданне для Параскі прыгатавана. Калі звінеў званок і Параска з журналам, кніжкамі і сшыткамі, важная, строгая, выходзіла ў клас, Ганя наступаў доўгі час цішыні, у які можна было не спяшацца. Можна было чуць сябе дзіўна, нязвыкла вольнай ад пільных абавязкаў. Колькі таго трэба было хуткай Ганне, каб прыбраць у пакоі, прыгатаваць абед. Яна часта не ведала, што б яшчэ зрабіць, куды дзець сябе. У такім настроі Ганна любіла прыслухоўвацца да галасоў у класах, радавалася вераліваму тлуму перапынкаў, не разумела Галіну Іванаўну, якая моршчылася ад галаўнога болю і крычала на дзяцей, каб прыціхлі. Ганна была давольная, што школа жыла з ранку да позняга вечара.
Толькі перад вечарам і ў пачатку вечара гадзіны 2-3 маўчалі пустыя класы. Тады ўвальваліся хлопцы, дзядзькі, цёткі, уціснуўшыся ў світах і кажухах у дзіцячыя парты і між доўгіх сталоў разгортвалі па загаду Параскі газеты і кніжкі, чыталі, адказвалі ёй. Часам збіраліся самі на сход, гаманілі, крычалі, іншы раз да мацюкоў, абмяркоўвалі свае артельныя справы, дымілі так, што ў калідоры кашлялі. Раз сабралася купкам маладых, дзверы зашчапілі з калідора, развучвалі з Параскай спектакль. Доўгі незграбны хлопец Мікалай, запхнуўшы пад сарочку згорнуты пінжак, паказваў пузатага багацея кулака. Другі, трохі шапялявы Апанас, выдаваў сябе папа. Злосны Мікалай з хітрым Апанасам згаворваліся, як настрашыць людзей, каб яны баяліся ісці ў калектыў. Удвух яны пускалі ўсялякія плёткі, гразіліся Божаю караю, і людзі дрыжалі перад калектывам і адмаўляліся ісці. Але прыходзіла Параска, смелая і разумная камсамолка з горада, выкрывала плёткі кулака і папа, звала людзей у калектыў, і людзі дружна падымалі рукі за калгас і спявалі «Інтэрнацыянал». Параска ў чырвонай хустачцы, завязанай ззаду, у белай з кароткімі рукавамі кофтачцы, не толькі з запалам гаварыла за камсамолку, але і паказвала Мікалаю, Апанасу, ўсім іншым, як трэба ім хадзіць, гразіцца, паказваць страх. Пакуль дайшлі да канца п'есы, Параска стамілася, але гаварыла весела, падбадзёрвала ўсіх. Згарнуўшы сшытак з п'есаю, здаволена сказала, што будзе добрая пастаноўка. Ужо калі засталіся адны, падміргнуўшы Ганне, пагразілася, што ў новай п'есе і Ганне падбярэ ролю. Ганна смехам жа адказала, што нічога, мабыць, у яе не выйдзе. Няздатная яна, Ганна, на такія штукарствы. Ганна і Парасцы, і ўсім, хто цікавіўся, як ёй жывецца цяпер, паказвала, што яна шчаслівая і нават бесклапотная. Але калі праўда, што яна як бы там не было радая была вялікаю, такою чаканаю пераменаю ў сваім жыцці, то ніякай бесклапотнасці яна не знала. Пільна схаваны ад людскіх вачэй неспакой жыў ёй, насцярожваў, не даваў поўна шырока цешыцца радасцю вызвалення. Як не цвёрда стаяла перад Яўхімам, калі ён дабраўся сюды, як не смела, ганарліва адказвала на яго пагрозы, абяцанне яго «Всё роўна без мяне табе не жыць». Увесь час помніла, як папярэджанне, якое абавязвала быць заўсёды напагатове. Яна знарок пасміхвалася са сваёй трывогі, і сцены школы, і парашчына заступніцтва, і само новае становішча, нагадвала яна сабе, давалі ёй чуць сябе тут усё ж у бяспецы. Але цвярозы розум не драмаў, напамінаў няспынна, што бяспека гэта не вельмі надзейная. Хто яго можа стрымаць, калі ён уварвецца сюды разлютаваны з нажом, або ж хіба цяжка яму падцікаваць яе на двары, на ганку? Летня ўвесь час цягнула яе да акна на вуліцу, прымушала ўслухоўвацца ў крокі дарослых, у галасы. З гэтым неспакоем жыў у Ганне яшчэ адзін, пра які ніхто не толькі не ведаў,
Ай не мог здагадвацца, але да якога яна ўсё больш звыкала, які ўсё больш вызначаў, як ёй быць, што рабіць далей. Трэці месяц у Ганне расло, дужэла, заяўляла пра сябе дзіця. Не сказаўшы нікому слова пра яго, Ганна, мяркуючы, як жыць далей, ужо нязменна прымяркоўвала і яго. З ім у Ганне на жыццё ішло багата невядомага, багата такога, што давала яе думкам пра будучыню непэўнасць. Як ёй адной з ім, калі і самой між зямлёй і небам жыць даводзіцца? Калі, гэта ж ясна, давядзецца выйсці з гэтага, няхай сабе не вельмі надзейнага, ў цёткі ж знойдзенага прытулку. Гэта ж ясна, не жыць жа ёй тут, калі прыйдзе пара раджаць. Трэба будзе кудысьці ісці. Куды? Хто прыме ад яе малое? Цяпер, калі яна і думаць не можа пра тое, каб хоць пад якім прымусам вярнуцца ў курані. У гэтыя турботы нязменна ўлазілі горкія думкі, што адсуджана малому, якое яшчэ не нарадзілася, спатыкацца з бядою. Паявіцца, быць без бацькі. Невядома, як быць. Не раз сярод гэтых разваг цяжка супярэчліва ўспамінала яна Васіля. Яна ведала, што дзіця не Васілёва, ад Яўхіма. Цяпер, калі гарачкавы чад хапаткіх сустрэч хваравітай прагі шчасця, ліхаманкавых надзей сышоў, яна думала цвяроза, што Васіль, калі б сышліся, сталі жыць разам, пакуль не прывык бы, мабыць, нядобра глядзеў бы на малое, злаваў бы на яе. Раней у тым гарачкавым імкненні гэта не толькі не стрымлівала яе, а нібы не даходзіла добра да галавы, дзіўна, упэўнена, лёгка думала. Прывыкне хутка, злагодзіцца. Цяпер, працверазелая, яна не думала пра гэта з такой лёгкасцю, але хоць і ведала, што няпроста і не адразу прымірыўся з малым, была і цяпер упэўнена, прывык бы ўсё ж, прымірыўся б, маглі б жыць добра, шчасліва. Малое не шкодзіла б іх шчасцю, як і яго сын, калі б ён узяў з сабою. Таму і цяпер між блытаніны разваг пра сённяшняе, пра заўтрашняе не раз ажывала, ныла крыўда на тое, што ён, Васіль, мала любіў яе, не захацеў пераступіць усяго. Не паслухаўся яе, не падаўся разам. Удваіх было б всё інакш. У хвіліны спакойнай разважнасці крыўду змяняў одум. Ці ж Васіль вінаваты ў тым, што не можа пайсці? Ці ж можна вінаваціць чалавека, што ён жыве так, як умее? Як душа вядзе, што ён не можа іначай, што яму так цяжка мяняць, што тое, што аднаму лёгка, другому такое цяжкае, што сілы не мае пераступіць. Была пара, лёгка было ім вольным, само, здаецца, шчасце ішло, бяры яго шчасце, ды дзякуй долі, дык не ўзяла, дурная, страціла з-за адной дурной сваёй галавы. Назаўсёды страціла. Не хлопец, нявольны ветер, гаспадарку зладзіў сваю, столькі сілы ўпяў, столькі агораў прыкіпеў душою,
душу ўсю аддаў. Калі б і кінуў усё, пайшоў з ёю, багата б там засталося. Нявольны, не можа. Свая дарога. Неахвотна прымаючы сябе, адступалася, адрывала яго ад сваіх надзей. Няма чаго хапацца за тое, што прапала. Трэба жыць тым, што дае доля. Жыць адной, меркаваць адной. Думала не раз пра Курані. Што там гавораць пра яе? Стараючыся адгадаць, яна амаль чула галасы. Спачування, асуджэнне, ухвалу. Сярод іншых згадвала насцярожана мачыху, лагодна, журліва бацьку. Як ён перажыў падзею гэту у несамавітай долі сваёй дачкі. Даведаліся ж, пэўна, дзе яна. Не могуць не даведацца. Павінны, мабыць, прыехаць скоро. Яны прыехалі на другі дзень пасля таго, як заявіўся Яўхім. Ганна толькі памыла падлогу ў парашчыным пакоі, выйшла з вядром бруднай вады на ганак, калі ўгледзела, што з вуліцы на шырокі школьны двор уязджаюць калёсы. Адразу насцярожана стала, пазнала, перад калёсамі ступаў сівы бацькаў конь. Яна кінулася назад, ткнула вядро ў куток кухні, хапатліва апусціла падаткнуты край спадніцы, хутка выцерла ногі, рукі, ступіла ў парашчын пакой, па мокрай яшчэ падлозе падышла да акна, з хваляваннем, з неспакоем сачыла. Бацька спыніўся сярод двара, няўпэўнена агледзеўся. Мачыха кіўнула ў бок школы, штосьці сказала, але ён, крутнуўшы нязгодна галавою, палез калёс, стаў наматваць вошкі на ручку. Кінуў каню сена. Мачыха таксама злезла з калёс, навастрылася позіркам на школу. Анна схамянулася, выйшла на ганак. З ганка ступенька за ступенькай сышла ўніз, мачыха ўзрадавана заспяшалася насустрач. Бацька замітусіўся, узяў з воза клунак, таксама пайшоў хапаючыся, быццам баяўся спазніцца. Мачыха паздаровалася, пацалавалася, бацька ад хвалявання толькі любасна, жаласна заморгаў вачыма. «Мы тут подушку ды коўдру прывезлі», — сказала дзелавіта мачыха. Яна трымалася спакойна, з такім выглядам, быццам нічога і не здарылася асаблівага. «От і это добра», — адказала Ганна. Са спакойнай жа гасціннасцю запрасіла: «Заходзьце, гасцямі будзеце. Дайце мне клунак, тато». «Ды уже данясу», — не згадзіўся бацька. Яна першая пайшла ў калідор у баковачку кухні. У кухні заўважыла: мачыха прыціхлая, пільная, азіраецца, разглядвае ўсё навокал. Бацька стаіць няёмка, не зварухнецца, трымае на руках клунак. Ганна ўзяла клунак, ускінула на печ, каб не маўчаць, растлумачыла: «Я-то кухня, тут я гатую». Мачыха кіўнула спрытнай галоўкай. «Ае!» Падала абаім табурэткі. Бацька сеў асцярожна, сядзеў напружаны, не зводзіў з Ганны уважлівых, спачувальных вачэй. У пакой убегла вясёлая, з бляскам у вачах паразка. Мачыха адразу падхапілася, дала «добрый дзень», устаў, пакланіўся бацька. «Я-то бацька з маткаю прыехалі», — сказала Ганна. «Праведаць захацелася», — памагла мачыха.
Я так і падумала. Як пабачыла, што ідуць, рашыла, не інакш бацькі. Вельмі добра, пахваліла яна, так быццам прыехалі да яе. Сваякі не павінны забывацца на сваіх. Хто ж думае, падхапіла мачыха. Я і кажу вельмі добра. Толькі што гэта вы сядзіце так? Чаму гэта вас не просяць распрануцца? Не частуюць чаму? Бацька сказаў, што нічога не трэба, але Параска слухаць не хацела. Ганначка, самавар гасцям, чаю з варэннем клубнічным. Яна прыслухалася. З класа, які яна пакінула, ішоў гоман, недовольна пакруціла галавой. На хвіліну пакінуць адных нельга. Выскачыла з кухні. Мачыха сказала, як бы не верачы: «Хорошая якая!» Ганна адазвалася з захапленнем: «Хорошая!» Схамянулася, падбегла да самавара, дастала з печы гарачага вуголля, укінула ў трубу. Пакуль яна гнулася каля самавара, мачыха не ўтрывала, прыадчыніла дзверы, Парашчын пакой зазірнула, зачыніўшы, стуліла сухія губы, паківала галавой Чарнушку. «Чысто! Як у паноў!» Яна хацела глянуць і ў другі пакой Галіны Івановны, але раптам зазвінеў званок. Яна спалохана адскочыла ад дзвярэй. Борздзенька села на табурэтку, ураз нагнала на сябе выгляд ціхі, нясмелы. Адразу пасля гэтага увайшла Галіна Івановна. Нелагодна зірнула на абаіх, моўчкі прайшла ў свой пакой. Пазней зноў зайшла Параска, стала распытваць, як жывецца, хваліць Ганну за працавітасць, за розум. У калідоры між тым бушавалі тупат, крыкі. Потым было падобна, пачалася нават бойка. Параска ўсхапілася, кінулася туды. Пасля перапынку, калі Галіна Івановна зноў моўчкі прайшла праз кухню і ў калідоры стала ціха, распрануўшыся ўжо асцярожна налівалі ў сподачкі чай, сёрбалі і амаль увесь час маўчалі. Мачыха піла ўпраўна і варэнне спытала добра і хваліла яго. Бацька цягнуў ваду без смаку, да варэння не дакрануўся, глядзеў усё жаласнымі, трывожнымі вачыма. Па вачах відаць было, як шкадаваў, трывожыўся. Ганне аж супакоіць яго хацелася. Напіўшыся, выціраючы яшчэ чырванейшы потны твар, мачыха хвіліну сядзела важная, сур'ёзная, як бы паказваючы, што цяпер пара пра галоўнае пачаць. «Буў уже?» Не то запытала, не то адзначыла проста. Анна зразумела, пра Еўхіма гаворыць. «Буў». Мачыха сур'ёзна стуліла губы, уздыхнула. «І к нам прыходзіў. Гразіўся. Няхай грозіцца». Ганна ўстала, накрыла слоік з варэннем. Тут таксама страшыў. Да я астудзіла трохі. Бацька не павесялеў ад яе слоў. На твары паявілася нешта нават такое, нібы папракнуць хацеў. «Ты асцярожней будзь», папрасіў лагодна. «Ён паганы. Ён калі пагразіўся, дак нешта думае». Павучальна дадала мачыха. «Ты ўсё-такі бойся. Не такі страшны». Разважліва ўжо, каб не трывожыць лішне бацьку, прамовіла Ганна. «Страшны, не страшны, а асцярожней будзь.
Ды ўжо ж сама не палезу на ражон. Зноў папілі чаю са сподачкаў і сталі збірацца. Ужо каля калёс, перад тым, як развітацца, бацька яшчэ нагадаў: «Ён паганы, не адступіцца так. Ну і тое, беражонаго Бог беражэ». «Е то праўда», стуліўшы губы, кіўнула мачыха. Ганна не стала пярэчыць. Бацька раптам болесна скрывіўся, ледзь не заплакаў, але стрымаўся. «Калі што трэба будзе, накажы». «Накажу». Пасля іх было маркотна, трывожна. Трывожна думала пра Яўхіма, але зусім была і палёгка. Цяпер ведала, як яны там пасля ўсяго, што яна зрабіла. Пад вечар таго ж дня заехаў Міканор. Прывязаў каня каля плота, доўга атрэсваўся каля калёс, выціраў запыленыя боты, на ганку ўжо прыпыніўся, агледзеў сябе яшчэ раз, абцягнуў пінжак, з калідора громка, смела пастукаў. Ганна, хоць у акно бачыла ўжо, запыталася: «Хто там?» А калі ён браво ўвайшоў, акінуўшы позіркам яго нацятую постаць, сказала радасна: «О, Міканор сам не забывае сваіх куранёўскіх». «А чаго ж забываць?» — утон адказаў Міканор. «Я то от, чтоб некаторыя куранёўскія не зазналіся, не забывалі сваіх». Ён, адразу заўважыўшы, што паразкі няма, прыслухаўся, ці не чуваць на кухні ў класах. Ганна перахапіла яго, з насмешачкай памагла: «Параскевы Андрэеўны няма, пайшла на сяло, саўсім нядаўна». Ён нібы не заўважыў яе насмешкі, знарок спакойна патупаў, зірнуў в акно да каня. «Ехаў от Зюравіч. Дай, думаю, пагляджу, як жывуць». «Жывем от неяк, не жалуемся», — падчапіла, «каб часцей заязджалі некаторыя, так, можа б, шчэ лепей жылі». «На адчот у райком вызывалі», нібы не заўважыў ён жарту. «Як да зімы падгатовіліся». Міканор сеў на крэсла каля стала са сшыткамі, узяў адзін, разгарнуў. «Е то ж колькі труда трэба, чтоб навучыць чалавека розуму. Ну і што там у раёне пахвалілі?» «Всяго было. Трохі пакрытыкавалі, далі саветы, всё як положано». Міканор устаў, ступіў некалькі крокаў спакойна, павольна, глянуў на Ганну, што сачыла з усмешачкай, нібы не бачачы гэту усмешачку, пахваліў: «Всё-таки набралася духу, а? Дала адстаўку глушаку. Даўно трэба было. От не магла дадумацца сама, а ты не падказаў. Сама думаць павінна, п'е галава на плячах». Прайшоўся яшчэ трохі, сказаў тонам, у якім таілася нешта грознае: «Нічога, скора возьмемся так, што заенчаць глушакі. Канчаецца іх панаванне. Так што ты не бойся. Буг, кажуць, уже». «Бу». «Не бойся». «Дзякую за падмогу, толькі я не баюся». «От ты правільно».
Ганна подумала раптам, што і ходзіць, і гаворыць ён так, быццам паразка бачыць і слухае яго. Ёй стала смешна за яго. Меканор улавіў кплівы яе позірк, недовольна нахмурыўся. «Твой дятлік, от за розум не бярэцца!» Прамовіў строга з папрокам. «Пагано можа кончыцца!» Ганна перастала смяяцца. «А ты памог яму?» «Падышоў бы, як трэба». «К яму падыдзеш, толькі загаворыш, морду адварочвае». «Значыць, гаворыш так? Ты ж так гаворыш, што часто і не зразумееш, ці ты раеш, ці загадуеш, як камандуеш усё адно». Нагаварыўся ўжо, аж у роце горко. Увесь час таўчэш адно, а яны хоць бы варухнуліся. Так я то проста варухнуцца даў загад, і зразу ўсе, што пагналі ўсё ў камуну, пабеглі падскокуючы з радасці. Меканор зазлаваў, не стрымліваўся ўжо. «Ты ўсё знаеш, все падходы». «Знаю», — сказала яна, зноў нібы усміхнуўшыся. «А і табе знаць бы трэба, калі за гуш узяўся». Ён толькі ўзлавана зіркнуў. Хаваючы злосць, падышоў да стала, зноў разгарнуў сшытак, стаў разглядаць. «Ты, я то, можа, прыйшоў, кеп указанне паразцы даць, як вучыць? А што ж, думаеш, не магу?» Ён зноў гаварыў паблажліва. «Маю право на ето». То-то я і гляджу. Прыйшоў важны, прыбраўся. Хацела стрымацца і не магла, дадала кпліва і сур'ёзна. «Е ўжо у яе. Каму указваць?» «Мала хто е». «Нямало і небагато. Адзін». Меканор момант вагаўся, зірнуў з асцярогай. «Хто е то?» «Ён?» «Знаеш». Меканор спахмурнеў. «Знаем». Невесёлы, сутулены, доўга маўчаў. Лістаў, не бачачы шыткі. Нарэшце схамянуўся, встаў. «Трэба ехаць». Пастараўся усміхнуцца. «Есці хочацца, а зямлячкі не частуюць. Бацьку можа што перадаць. Буў тут сам». Падаў здаровую, абыякавую руку. Ужо без смеху шчыра яна папрасіла: «Прыязджай, хоць па дарозе. Будзе час, заеду». Яна потым пашкадавала, нашто растрывожыла яго, але адразу ж запярэчыла сабе: няхай не дзярэ галаву вельмі і попусту няхай не цешыцца.